Facebook Watch прэзентуе. Тыпу чалавек. Створана Дыянай Маккоры. Стары, добры навуковы метад. Хто назаве яго этапы? Хтосьці акрамя Джудзі? Хто заўгодна? Не? Апусці руку, сумная ляснутая коза. Прабач, я нічога не казала, Соніка. Што з ёй не так? Шизанутая. Калі б яе маці не была тупой шлёндрай, тады, можа, яна... Божухна! Яна душыцца. Містер Русо! Нібы хтосьці сціснуў рукі ў мяне на шыі. Ну, дык і скончылі. Так, ваша хатняя праца, калі каму ёсць справа, скарыстаць навуковы метад на... Ведаеце што? На чым захочаце? Я думаю, мне нужно ісці домой. Ты не Джудзі. Тады хто? Ты робот? А? Пришеліца? Што? Пш, ты звар'яцела. А гэта вар'яцтва? Што? За халера! Блін, ты так дзіўна адрэагавала на таго монстра, а я... Стой. Гэта што? Нічога? У тебе кіслотная кроў. І рана зацягнулася? Ладно, я на палову пришеліца. Сама толькі даведалася. І ты рада? Неверагодна. Мая сяброўка, блін, іншапланецянка. Які план на сёння? Правесці доследы? Лепшы дзень у маім жыцці. Так што праверым першым? Супермоц, лётанне, нябачнасць? Сёння мы выцягнем маю ДНК. Каб узмацнець? Не. Каб выцягнуць маю ДНК. Чорт. Перадай мне, калі ласка, на носовы сок. Вось яшчэ. Трэба абмеркаваць варыянты. Варыянт 1. Супергеройніцтва. Карыстаючыся прышэльнымі сіламі, ты схопішся за злодзямі з усяго свету, разам з найлепшай напарніцай слэш-ментракай слэш-саброкай, мною. Коры, а.к.а. Корлорд. Або Кор. Яшчэ падумаю. Падай чарку. Сама падай, п'яніца. Варыянт 2. Адсячэм табе руку. Што? Навошта? Ну, ты ж рэгенішся. Калі новая рука вырасце, мы распачнем карпарацыю па біяпратазаванні і заробім мільёны. А калі моя рука не вырасце, ну, няёмка трымаецца. Гатовая? Раз. Дзе ты взяла катану? 2. Коры? Не смешна. 3. Божухна! Мне пырнуць гэтую сучку. Урэшце движ пашаўся. Божухна, тут Крыспер. Каспер? Крыспін? Главер? Кароткія паліндромныя паўторы рэгулярна размешчаныя групамі. Метад рэдагавання генама, праз які можна пакінуць паведамленне ў ДНК. І калі расшифраваць свае гены, то іх можна прачытаць. Бясплатны выклік. Ну-ну. Абавязкова патэлефануй. Не ведаю. Ужо позна. І хто ведае, які там зараз гадзінны пояс? Родная, ты чакала гэтага ўсё жыццё. Час прыйшоў. Гэта дапаможа. Хуткі. Случайно. Пакіньце паведамленне адразу пасля. Гэй, гэта халера твоя дачка. Вырада. Моя маці. Айрис. Памятаеш меня, суши сын? Ты разбурыў я жыццё са сваімі челюсцямі. Ты не разбурыў маё жыццё. Просто зразумела. Я павінна усцешыцца, бо я заўсёды марыла быць прышэліцай. Але ў сапраўднасці я адзінокая і спалоханая. І калі б тата быў побач, каб сказаць, што ўсё будзе добра, але цябе няма. І наўрад ці будзе, дык я ў прыбіральню. Но дапамагчы я з шанамі. Не, пакіне я адну. Пасікаць. Гэй, гэта халера твоя дачка. На вялікім магенавым воблаку звярніце налево. Эй, марачок, я вспомнила про твои шчупальцы. Стало цікава. Калі заскочыш,